Гэта група младшакласнікаў, што старанна займаецца матэматыкай, прыехала з гарадскога пасёлка Брагін, аднаго з самых забруджаных радыяцыяй населеных пунктаў Беларусі. Маленькія жыхары Гомельшчыны атрымліваюць тут у цэнтры світанак максімальна поўнае аздараўленне і медыцынскую рэабілітацыю, і пры гэтым працягваюць вучобу. Светанки нам очень нравятся. Приезжаем мы не в первый раз, так как здесь замечательное лечение, оздоровление, питание, вкусное, разнообразное. Хорошо продуманы физкультурно-оздоровительные мероприятия, культурные мероприятия. Много мест, где дети могут провести свой свободный отдых. Калі для брагінцаў гэта першы выезд на адпачынак у пінскі санаторый, то вялікая колькасць школьнікаў з Тульскай вобласці России адпачывае на Полесье ўжо не ўпершыню. Ну, мне, в принципе, все здесь нравится. Комната, еда, школа, процедуры, что еще там? Дискотеки. Наши родители из нашей области всегда стремятся попасть в число таких путевок, которые дают возможность им здесь отдохнуть. Такой объем и количество информации в медицинском обслуживании у нас проходит очень редко в санаториях на нашей территории. Поэтому мы очень рады, что здесь очень квалифицированное обслуживание медицинское. Тула, Калуга, Бранск. Сёлета ўпершыню прыязджалі школьнікі з Алтая. Дзеці з расійскіх рэгіёнаў у світанку госці частыя. Іх аздараўленне адбываецца тут дзякуючы адпаведнай праграме, прынятай Беларусю і Расіяй. І беларускія і расійскія дзеці маюць магчымасць атрымаць тут больш за 80 відаў медыцынскіх паслуг. Разам з новымі прапануюцца і класічныя – гідратэрапія, інгаляцыі, электро- і светалячэнне. Ощущение как-то? Здесь тепло, и здесь удобно сидеть. Приятно, да? Да, приятно. Дзеці з Украіны і Польшчы таксама прыязджаюць у світанак. Толькі ў мінулым годзе ад экспарту паслуг пінскі дзіцячы рэабілітацыйна-аздараўленчы цэнтр амаль на 45% павялічыў свой прыбытак. Усё гэта дзякуючы пашырэнню колькасці паслуг і павышэнню іх якасці. В период летней оздоровительной кампании 2019 года на площадях санатория дополнительно были развернуты 4 оздоровительных лагеря различных профилей и направленности деятельности. Один из этих лагерей – это лагерь для детей-инвалидов, которые оздоравливаются в нашем санатории в сопровождении с родителями. Новинкой этого сезона был круглосуточный палаточный лагерь туристско-краеведческой направленности. В нем оздоравливалось более 210 человек. Лагер для дзяцей з фізічнымі абмежаваннямі, а яшчэ палатачны, патрыятычны і міжнародны. Магчымасцяў выключна летняга адпачынку тут хапае. Засталося толькі вырашыць праблему з рассяленнем. Праектных магутнасцяў існуючага жылога корпуса ўжо не хапае. Таму ў самых бліжэйшых планах, рэалізацыя якіх залежыць ад бюджэтнага фінансавання, будаўніцтва новага корпуса. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».